На старт сябры «Залатая шайба кліча». Менавіта з гэтага закліку, апублікаванага на старонках газеты «Піянерская праўда», 8 снежня 1964 года пачалася гісторыя турніру «Залатая шайба». Удзел у ім для падрастаючых хакеістаў прэстыж і аўтарытэт. Традыцыю, закладзеную яшчэ ў савецкія часы, сёння з гонарам працягваюць у Беларусі. На пачатку ўрачыстага адкрыцця турніру знаёмства каманд і цёплыя прывітальныя словы. Наши соревнования – это не только еще одна веха в развитии белорусского хоккея, но и большой толчок к развитию детского и спортивно-массового спорта у нас в области. Не зря в последние годы мы задали очень высокую планку выступления наших хоккеистов на республиканских соревнованиях. Хоккей у нас развивается, и политика нашего государства такое, что очень большое в нашей стране уделяется внимание развитию физической культуры и спорта. Поэтому хоккей – это наиболее, как я считаю, один из зрелищных и массовых видов, и он будет всегда находить свое применение, люди будут его любить и с удовольствием приходить на игры. Сёння на пружанскім лёдзе скрыжуюць клюшкі прадстаўнікі 8 каманд. Тут хакеісты з Брэста, Пінска, Баранавічаў, Івацэвіцкага, Лунінецкага, Пружанскага, Кобрынскага і Бярозаўскага раёнаў. Сярод удзельнікаў падлеткі 2003-2005 гадоў нараджэння. Першымі спытаць лёд на трываласць выйшлі каманды з Брэста і Бярозы. Магчыма, у хуткім часе хто-небудзь з гэтых хлопчыкаў будзе гуляць за галоўную каманду нашай вобласці – хакейны клуб «Брэст». Но пакуль тут жорсткая барацьба, эмоцыі, парушэнні і выдаленне з пляцоўкі. І вось на пачатку 12-й хвіліны першая шайба на рахунку бярозаўскай каманды. У першым перыядзе брэстаўчане далі невялікую слабіну. Некалькі хвілін на адпачынак, каментар і падтрымка ад трэнера. Не ошибается тот, кто ничего не делает. Вот и все. Это хоккей. Если ты не будешь ошибаться, ты не будешь исправлять свои ошибки. Играют больше всего в пас и очень редко бьют поворотом. Вот это вот очень серьезная ошибка. То есть если ты берешь шайбу, либо бей, либо отдавай. Мы будем совершенствоваться, играть вместе. Памылкі прааналізаваныя, высновы зробленыя, а зараз далей напальваць лёд. Дзейснае трэнерскае слова, 2 хвіліны ад пачатку другога перыяду і шайба брэстаўчан у варотах суперніка. Але высновы рабіць пакуль рана, спаборніцтвы працягваюцца. Хто атрымае перамогу і прадставіць брэсцкую вобласць на рэспубліканскім этапе, даведаемся па завяршэнні гульняў. Анастасія Кудзіч, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».